Вітанкі, даражэнькія сябры. Салютик, букетик усім! Ура! Гэта казкі-падабайкі на добрым канале з найлепшым у свеце казачнікам Алесей І Гарэзай, мапачкай Чы-Чы. Сёння у нас вельмі важны выпуск, бо ён завяршальны. Так, мы заканчиваем читать сказку Натальи Бучинской «Пригоды маленькой машинки». З ілюстрацыямі Крысціны Пержуковай, якія яна намалявала, калі яшчэ была дзяўчынкай. Так, ну что, починаем. А як жа, все чакаюць, а калі хто прапусціў папярэднія выпускі, паглядзіце іх абавязкова. Ну давай, читай. Надышла восень. Машинка з цікавасцю назірала, як мяняецца ўсё навокал. Дажджы ішлі значна часцей, лісце на дрэвах пажаўцела і апала. Дні сталі халаднейшыя, а вечары цёмныя і доўгія. Аднойчы раніцай мама машынкі занепакоена сказала: «Ноччу быў мароз, дарога будзе слізкая, трэба неадкладна пераабувацца». Малая нічога не зразумела, але спытаць не паспела, бо прыйшоў яе вадзіцель Толік, і яны рушылі па справах. Калі яны выехалі з гаража, машынцы трапіла гладзенькая лапінка, якраз на тым месцы, дзе яшчэ учора была лужына. Ой-ой, спужалася машынка, адчуўшы, як яе колы раз'язджаюцца і не слухаюцца. Што са мной? Можа, я захварэла? А Толік адразу зразумеў, у чым справа. Ну што ж, паедзем пераабувацца. Ага, узгадала машынка, мама таксама пра гэта гаварыла. На шынамантажы ей хуценька памянялі колы, паставіўшы зімовыя, шыпаваныя. Ехаць адразу стала зручней. Колы ўжо не раз'язджаліся і ўпэўнена кацілі па дарозе. Машынка паглядзела на маладзенькіх дзяўчат, што фасонілі ў ботиках на высокіх абцасах. Ім таксама пара пераабувацца, вырашыла яна. У той дзень яна нечакана спаткалася з аўтобусам, які неяк расказваў ёй гісторыю пра вераб'я. А, я памятаю. Памятаеш, да? Вельмі смешна. Верабей заляцеў у салон і праехаў некалькі прыпынкаў без квіточка, а потым пырх і вылецеў. Так і было, да. Тады машынка не паспела распытаць, хто такія зайцы, пра якіх гаварыў аўтобус. Таму папрасіла цяпер: раскажыце пра зайцоў, якіх вы возіце, і пачула дзіўнае бульканне. Аўтобус смяяўся. Я пасажыраў вожу, а зайцамі называюць тых, якія лянуюцца за праезд плаціць. Зразумела. А я ўсё думала, чаму вы таго вераб'я зайцам назвалі? Аўтобус развітаўся і, усміхаючыся, паехаў далей. А паслухайце, якая прыгода яшчэ з ёй здарылася. На гэты раз не вельмі прыемная. Ой, а якая такая прыгода? Зараз прачытаем і даведаешся. Машынка вельмі любіла сваю работу. Толік таксама. Але аднойчы з імі адбылася прыкрая гісторыя. Толік узяўся падвезці хлопца. Уладкаваўшыся побач з кіроўцам, той пачаў расказваць, што марыць аб'ехаць увесь зямны шар аўтастопам. Што гэта такое? Аўтастопам гэта значыць на тых машынах, якія бяруцца падвезці. Галасуеш на дарозе, і вадзіцель цябе падхоплівае. Зразумела. Дык вось, падвезлі яны таго хлопца да бліжэйшага сяла. Толік развітаўся з пасажырам, пабег купіць часопіс. А хлопец усё ніяк не мог адысці ад машынкі. Чаму гэта? Пабачыўшы, што Толік знік за дзвярыма, ён зладзеявата азірнуўся, дастаў з кішэні цвік і пачаў падкалупваць эмблему на капоце машынкі. Ай-яй-яй, гвалт! Гатовая была закрычаць машынка: «Хто-небудзь, ратуйце!» Але, вядома, закрычаць не магла. Яна з усіх сіл чаплялася абшыўкай за эмблему, спрабуючы не даць яе скалупнуць. А гэта яшчэ што такое? Пачуўся за спіны хулігана раз'ятраны голас Толіка. Ды я ненаўмысна, знекавіўшы, пачаў апраўдвацца хлопец. Не ўж дудкі, кожны павінен адказваць за свае ўчынкі. Я зараз міліцыю вызову, прыстрашыў Толік. Няхай яна разбярэцца, выпадкова ты гадасці робіш ці наўмысна. Як толькі хуліган пачуў пра міліцыю, яго як ветрам здзьмула. Так. А машынцы пасля гэтага здарэння прыйшлося ў аўтасервіс заязджаць. Хуліган такі падрапаў ей капот. Во-які! Ну, Толік вельмі непакоіўся, каб не з'явілася іржа. Але ў аўтасервісе драпіну акуратна зафарбавалі. Машынка зноў была як новенькая. Уф,
Добра, але ж який няўдзячны хлопец Так, аказаўся. так. Яго падвезлі, а ён машынцы нашкодзіў. Агідны ўчынак. Так, мусіць, Толік з машынкай болей ніколі нікога не бралі з сабой. Не, чаму ты так думаешь? Бралі, вядома. З аднаго шкодніка ж, ну, хіба можна да ўсіх ставіцца дрэнна. А, мусіць, нельга. Ну, бо, конечно. бо неправільна, бо астатнія ж людзі добрыя. Вось, слушна кажаш. Вось і нашы сябры так лічылі, таму працягвалі дапамагаць усім. Малайцы. А вось, дарэчы, яшчэ адна гісторыя. Праз колькі дзён машынка ехала ў суседні горад. І тут заўважыла, што на абочыне стаіць прыгожая легкавушачка і трывожна міргае аварыйнымі сігналамі. Яны спыніліся. Да Толіка падбег вадзіцель і папрасіў: «Дапамажы, браток, возьмі на буксір». Пакуль Толік размаўляў з вадзіцелем легкавушкі, машынка ціхенька спытала яе: «Што з табой здарылася?» Ох, і не ведаю. Ужо некалькі дзён мой рухавік працуе з перабоямі, а цяпер я ўвогуле не магу крануцца з месца. «Пачакай крышку, я табе дапамагу». Вадзіцелі абедзвюх машын якраз прыладзілі трос да спецыяльных ручкоў і селі на свае месцы. «Ну, даражэнькая, будзе цяжкавата, але ты зможаш», — ласкава звярнуўся Толік да сваёй машынкі. Машынка старалася з усіх сіл, напружана гула, адчуваючы, як цяжка працуе яе рухавічок, але ўпарта цягнула за сабой легкавушку. І нарэшце дабраліся да яе дома. Насустрач выбеглі хлопчык з дзяўчынкай. Дзяўчынка была яшчэ маленькая. Яна глянула на незнаёмцаў і са здзіўленнем сказала: «О, тата машыну злавіў, як рыбу на вуду». Усім стала смешна, а хлопчык пачаў сур'ёзна тлумачыць сястрычцы. Не, гэта татаву машыну злавілі і прыцягнулі. А вадзіцель легкавушкі, падхапіўшы дзяўчушку, весела сказаў: «Дзякуй вам вялікі за гэта. Самі мы дамоў нізавошта не даехалі без вашай дапамогі». Хлопчык уважліва выслухаў тату, падышоў да сваёй вялікай скрыні з цацкамі, пакорпаўся і выбраў самую вялікую прыгожую машынку. Працягнуў яе Толіку і сказаў: «Гэта вам за тое, што ўратавалі тату і нашу машыну». Ух ты, машынка ж ужо даўно марыла пра ўласную цацачную машынку. Так, правда. Ну, Толік спрабаваў адмовіцца. Не ўзяў. Не, хлопчык вельмі настойваў, таму ўзяў. І калі яны адвіталіся і паехалі далей, Толік вымавіў: «Я пакіну гэтую цацку табе, машынка. Ты ж больш за ўсіх старалася». Ой, як здорово! Ах, як узрадавалася машынка. Конечно. А вечарам у гаражы з захапленнем расказвала маме і тату пра здарэнні. «Ты малайчына, не пакінула ў бядзе таварышку», — пахваліў яе тата. А мама радасна сказала: «Расце наша маленькая». Машынкі хоць і не растуць у памерах, дадаў тата, але яны становяцца больш умелымі, вопытнымі, а гэта важней, чым вялікі рост. Ну вось, даражэнькія мае, і ўся гісторыя пра маленькую машынку. Дзякую усім, хто яе стварыў. Было вельмі цікава. Так. А я ўжо амаль навучылася руліць на машынцы Алеся. Ну пахвалі. Хвалю, але ўсё роўна на дарогу яшчэ выязджаць рана. Трэба яшчэ вучыцца і вучыцца. Я буду вельмі стараннай. А якая казка будзе ў наступны раз? А вось прыйдзе час і даведаешся. Ну, сакрэцікі таямніцы. Не, сакрэцікі, сюрпрызы, каб было цікавей. Ну добра, будзем чакаць наступнага выпуску. Подписывайтеся на наш канал і стаўляйце Падаба. Дасылайце нам свае каментары, малюнкі па адрасах у апісанні да гэтага відэа. А з вами былі казкі-падабайкі, казачнік Алесь І мавпачка Гарэза Чы-Чы. Да сустрэчы! Хачу пахваліцца навіной. Вось, прыгодніцкая казка Вольгі Шчукінай, якую мы разам з Чы-Чы нядаўна чыталі. Яна ўжо выдадзена. «Чароўны крышталь» альбо «Нечаканы госць». Цяпер яе можна знайсці ў крамах Рагна, Валошкі Бай, а таксама ў сеціве ОС, Акадэмкніга, Кнігі Бай, Кніганоша, Рыжы кот, Тэхналогія. Выдатны падарунак, я лічу. Цікавая гісторыя. Вельмі раю.